Кніга лічбаў, раздзел 20. У першы месяц сыны Ізраіля і ўся супольнасць прыбылі ў пустыню Сін, і затрымаўся народ у Кадэсе. І там памерла Марыям, і была яна пахавана ў тым самым месцы. І калі ў народзе не было вады для піцця, выступілі яны супраць Маісея і Аарона. І усхваляваўшыся яны казалі: «Лепш бы мы загінулі разам з братамі нашымі перад Господам. Навошта вывелі вы супольнасць Господаву ў пустыню, каб мы разам з нашай жывёлай загінулі? Навошта вы прымусілі нас выйсці з Егіпта і завялі нас у гэтае месца найгоршае, дзе сеяць нельга, дзе фігавае дрэва не расце, ані вінаград, ані дрэвы гранатавыя, і нават вады няма для піцця». Маісей і Аарон, адышоўшы ад натоўпу, прыйшлі да ўваходу ў палатку сустрэчы і ўпалі ніц на зямлю, і з'явілася слава Господава над імі. І сказаў Господ Маісею, кажучы: «Вазьмі кій і ты, і Аарон, брат твой, збярыце народ і скажыце скале, што перад вамі, а яна дасць вады. І калі пацячэ з яе вада, прывядзі грамаду і яе жывёлу». Дык Маісей па загадзе Господа узяў кій, што быў перад абліччам Господа, як ён загадаў яму. Маісей і Аарон сабралі народ перад скалою і сказалі яму: «Слухайце, бунтаўнікі, ці зможам мы з гэтай скалы вывесці ваду для вас?» І калі ўзняў Маісей руку, ударыўшы кіем 2 разы ў скалу, выйшлі воды найбагацейшыя, так што напіўся і народ, і жывёла. І сказаў Господ Маісею і Аарону: «За тое, што не паверылі вы мне, каб выявіць маю святасць перад сынамі Ізраіля, не ўвядзеце гэтых людзей у зямлю, якую я даў ім. Гэта вада Мерыбы, дзе узбунтаваліся сыны Ізраіля супраць Господа, і дзе ён выявіў сваю святасць перад імі». З Кадэса паслаў Маісей паслоў да цара Эдома, каб яны сказалі: «Так кажа брат твой Ізраіль, ты ведаеш усе беды, якія ахапілі нас. Калі перабраліся бацькі нашы ў Егіпет, і мы пражылі там шмат часу, і як егіпцяне вынішылі нас і бацькоў нашых, і як мы клікалі Господа, і як выслухаў ён нас і паслаў анёла, які вывеў нас з Егіпта. І вось мы у горадзе Кадэсе, што знаходзіцца пры межах тваіх. Размясціліся і просім, каб нам дазволена было прайсці праз зямлю тваю. Не пойдзем мы праз палі і вінаграднікі, не будзем піць ваду са студняў тваіх, але пойдзем дарогай царскай, не адхіляючыся ані ў правы, ані ў левы бок, пакуль не мінём межаў тваіх». Адказаў ім Эдом: «Не ідзіце праз мяне, бо перайду цябе са зброяй». І сказалі сыны Ізраіля: «Мы пойдзем бітою дарогай, а калі будзем піць ваду, мы і жывёла наша заплацім, што належыць. Не будзе ніякай цяжкасці з платай, мы толькі хутка пройдзем». Але Эдом адказаў: «Не пройдзеце». І адразу выйшаў Эдом супраць іх з безліччу войска і добра ўзброены. І забараніў Эдом Ізраілю, каб ён пераходзіў межы яго. Дык Ізраіль накіраваўся ў іншы бок ад яго. І калі яны зняліся з лагера з Кадэса, яны прыбылі пад гару гор, дзе сказаў Господ Маісею і Аарону: «Там на гары гор, што знаходзіцца на мяжы зямлі Эдома, хай Аарон, — сказаў ён, — будзе далучаны да народа свайго, бо ён не увойдзе ў зямлю, якую я даў сынам Ізраіля, таму што вы бунтавалі супраць волі маёй ля водаў Мерыбы. Вазьмі Аарона і сына яго Еліязэра і завядзі іх на гару гор. І калі здымеш з бацькі адзенне яго, апрані ў яго Еліязэра, сына яго. Аарон хай адыдзе і там памрэ». Маісей зрабіў, як Господ загадаў. Узышлі яны на гару гор у прысутнасці ўсёй
супольнасці. І калі Аарон скінуў шаты свае, ён апрануў у іх Эліязэра, сына яго. Калі памёр Аарон на вяршыні гары, Маісей з Эліязэрам сышлі ўніз. І калі ўся супольнасць Ізраілю убачыла, што памёр Аарон, плакаў аб ім увесь дом Ізраіля 30 дзён.